Яны упрыгожваюць музеі Москвы і Киева, Варшавы і Парыжа, Лондона і Нью-Йорка. Але на нашай радзіме іх засталося не вельмі шмат. Унікальны від ручнога ткацтва і сведчанне багатай ды самабытнай культуры нашага народа. Такая унікальная з'ява нашай культуры, як слуцкія паясы, зноў і зноў прыцягвае ўвагу даследчыкаў мастацтвазнаўцаў. Наша мастацтвазнаўца Майя Яніцкая і піша, што даследчыкі слуцкіх паясоў зрабілі выснову, што вырабы нашай слуцкай мануфактуры выразна адрозніваюцца сваёй уласнай тэхналогіяй ад усіх іншых так званых слуцкіх паясоў, якія вырабляліся ад Ліона да Кракава. Пояс нашыя продкі лічылі важнай часткай свайго і штодзённага, і святочнага касцюма. Як пісаў вядомы беларускі этнограф і фальклорыст Мікалай Нікіфаровскі, з'яўленне без шапкі і порткаў не здзівіць старонніх так, як з'яўленне без апаяскі. Сялянскія простыя апаяскі рабіліся звычайна з бавоўны ці льну. А вось магнаты заўжды імкнуліся бліснуць сваім гарнітурам, і шырокі залаты ці срэбны пояс займаў у ім адно з цэнтральных месцаў, быў сведчаннем заможнасці і высокага сацыяльнага статусу. Прывозіліся такія паясы з усходу і каштавалі вялікіх грошай. У 1736 годзе князь Міхал Казімір Радзівіл заснаваў у Слуцку мануфактуру, што мусіла вырабляць паясы. Аднак сапраўдная праца распачалася толькі праз 22 гады, калі ў Слуцк быў запрошаны вядомы ткач Ян Маджарскі. Менавіта Ян Маджарскі, турак па паходжанні, і навучыў мясцовых ткачоў сакрэтам стварэння паясоў па ўсходнім узоры. І праца закіпела. Ад родных ніў, ад роднай хаты ў панскі двор дзеля красы яны бяздольныя ўзяты ткаць залатыя паясы. У вядомым вершы класіка нашай літаратуры Максіма Багдановіча дапушчана адна гістарычная недакладнасць. Паколькі працэс ткацтва вымагаў значных фізічных намаганняў, працавалі над паясамі выключна мужчыны. У народзе існавала нават легенда, згодна з якой, калі жанчына дакранецца да пояса, усе срэбныя ніткі ў ім пацямнеюць. Сапраўды, у мануфактуры не толькі слуцкай асноўнай рабочай сілай былі мужчыны, але дзяўчаты таксама выкарыстоўваліся для навіўкі шоўку, удзельнічалі гэтым працэсе. Выкарыстоўваліся для вырабу шаўковыя, срэбныя, залатыя ніці. І варта ўзгадаць, што слуцкія майстры з гонарам ставілі з абодвух бакоў гэтага пояса знак, выраблена ў Слуцку, па-беларуску і на латыні. «Made in Belarus» у выкананні 16-17 стагоддзяў. Паясы ткаліся ўручную з шаўковых, залатых і срэбных нітак. Іх даўжыня магла складаць ад 2 до 4,5 метраў, а шырыня да 50 сантыметраў. За год адзін вопытны майстар мог зрабіць каля 10 паясоў, і ўзоры на іх амаль ніколі не паўтараліся. Багата ўпрыгожаная з яркім арнаментам, у якім усходнія матывы неўзабаве пачалі выцясняцца народнымі. Найбольш каштоўнымі лічыліся так званыя 4-баковыя паясы, калі кожны бок падзяляўся на 2 часткі з розным колерам.
Слуцкія паясы, іх слава вялікая, гэта такі добры прыклад пераасэнсавання ўзораў замежнага мастацтва. У дадзеным выпадку ўсходняга мастацтва, бо афіцыйная назва гэтай мануфактуры ў Слуцку была «Слуцкая персіярня», узорам персідскім рабілася. Дзякуючы таленавітаму чалавеку Яну Маджарскаму, турку са Стамбула ці Сіміграддзя, потым яго сыну, была створана сапраўдная школа, мясцовая школа арыгінальнага мастацтва. Гэта людзі здолелі сабраць і падрыхтаваць здольных вучняў, таленавітых вучняў. І паступова, натуральна, як гэта бывае ў таленавітых людзей, дабаўлялася нешта сваё. Талент заўсёды ў любую справу ўносіць сваю адметнасць, сваю непаўторнасць. І вось забываліся ўсходнія персідскія матывы і ўводзіліся свае. Вось як знакаміты гэты радок пра цвяток радзімы Васілька. Справу Яна Маджарскага працягнуў ягоны сын Лявон. Вядома, што ў канцы 18-га, пачатку 19-га стагоддзяў ён арандаваў слуцкую мануфактуру, на якой той час працавала каля 60 ткачок. Хоць мануфактуры па стварэнні паясоў існавалі яшчэ ў горадні, Нясвіжы і Ружанах, менавіта вядомасць і якасць прадукцыі са Слуцка паспрыялі таму, што з часам усе такія паясы пачалі называць слуцкімі. Падробкі слуцкіх паясоў, розныя спрытнюгі рабілі не толькі па ўсёй Рэчы Паспалітай, але і ў іншых краінах Європы, напрыклад, на славутай Ліонскай мануфактуры. А даследчыкі часам вельмі проста вызначаюць падробкі, на некаторых з іх, напрыклад, зблытаныя кірылічныя літары в Радзе Слуцкі. Самы галоўны крытэр адрознення падробкі ад арыгіналу гэта непаўторная, нідзе не ўзноўленая тэхналогія нашых аўтэнтычных слуцкіх паясоў. Пасля паўстання 1831 года царскім загадам нашэння традыцыйнага касцюма шляхты забараняецца. У выніку сыходзяць з ужытку і паясы. Слуцкая мануфактура зачыняецца ў 1848 годзе. Аднак за гэты час слуцкія паясы становяцца сапраўдным скарбам нацыянальнага мастацтва і каштоўнай спадчынай культуры нашых продкаў. Культуры, якой варта ганарыцца. Слуцкія паясы вывозіліся з беларускіх музеяў расейцамі. Таму іх у нас практычна не засталося. Прыклад, Другая світовая вайна, немцы наступалі, экспанаты экспазіцыі музеяў эвакуаваліся на ўсход, але пасля вайны ўжо не вярталіся. Такая палітыка расійская, яны ніколі не вяртаюць тое, што трапіла ў іх рукі.